Вітаю ўсіх! Сёння мы з вами паглыбімся ў гісторыю аднаго з, без перабольшання, найважнейшых твораў беларускай літаратуры – паэмы «Тарас на Парнасе». І гэта будзе не проста нейкі там школьны разбор тексту. Не-не, это сапраўдны літаратурны дэтэктыў. Гісторыя пра тое, як шэдэвр, які ведаў ледзь не кожны, дзесяцігоддзямі існаваў без аўтара. І пра тое, як навукоўцам усё ж удалося раскрыць гэтую адну з найвялейшых загадак нашай культуры. Проста паслухайце і ўдумайцеся ў гэтыя словы пісьменніка Івана Чыгрынава. Для цэлых пакаленняў беларусаў асоба аўтара Тараса на Парнасе была такой неверагоднай таямніцай, што яе раскрыццё здавалася чымсьці з галіны фантастыкі, як палёт на месяц. Гэта ж неверагодна яскрава паказвае, насколькі глыбока паэма ўрасла ў народную свядомасць, так? Яна стала чымсьці такім родным, быццам з'явілася з самой душы народа. І таму яшчэ больш неверагоднай здавалася думка, што ў яе ўсё ж ёсць нейкі канкрэтны аўтар. Дык як жа так атрымалася? Як твор, які цытавалі, якія вучылі на памяць, які лічылі узорам народнага гумару і мудрасці, так доўга мог заставацца ананімным? Гэта гісторыя пра тыя часы, калі беларускае слова яшчэ толькі змагалася за сваё месца пад сонцам. Уявіце сабе, паэма жыла сваім абсалютна асаблівым жыццём. Не было ніякіх друкарскіх станкоў ці афіцыйнага прызнання. Яе перапісвалі ад рукі ў звычайныя вучнёўскія сшыткі, перадавалі з вусна ў вусны, чыталі вечарамі і ў сялянскіх хатах, і ў шляхэцкіх засценках. Яна, па сутнасці, стала часткай народнай творчасці яшчэ да таго, як хтосьці адважыўся яе надрукаваць. І толькі ў 1889 годзе, это значыць прыкладна праз 30 гадоў пасля напісання, яна нарэшце пабачыла свет. На старонках газеты «Мінскі лісток». А ўвесь гэты час людзі захапляліся ёю, смяяліся над вобразамі, але ніхто дакладна не ведаў, каму ж трэба дзякаваць за гэты скарб. Натуральна, такая таямніца нараджала безліч версій. У літаратурных колах пачалося, можна сказаць, сапраўднае расследаванне. Аўтарства прыпісвалі самым разным людзям. Напэўна, самым папулярным падазраваным быў Вінцэнт Дунін-Марцінкевіч, самы вядомы на той час беларускі пісьменнік. Здавалася ж лагічным, што толькі ён мог стварыць твор такога ўзроўню. Іншыя версіі паказвалі на асяроддзе студэнтаў Горы-Горацкага земляробчага інстытута. Чаму? Таму што мова і некаторыя дэталі ў паэме былі вельмі блізкія да тых мясцін. Разглядалі кандыдатуру паэта Арцёма Вярыгі-Дареўскага і іншых адукаваных людзей. Карацей, кожная гіпотэза мела свае аргументы, што толькі яшчэ больш заблытвала справу. Але ж любы, нават самы заблутаны дэтэктыў павінен мець развязку. І хоць прайшло больш за 100 гадоў, імя сапраўднага аўтара ўсё ж такі было вёрнута з небыцця. Што, настаў час раскрыць карты. І вось ён, той самы чалавек-загадка, Канстанцін Вераніцын. Ведаеце, гэтае адкрыццё не было нейкай выпадковасцю. Яно стала вынікам доўгай карпатлівай працы беларускага літаратуразнаўца Геннадзія Кісылёва. У 1973 годзе, працуючы ў архівах, ён знайшоў рукопіс паэмы, дзе рукой самога Вераніцына было пазначана яго імя. Гэта была сапраўдная сенсацыя, якая нарэшце паставіла кропку ў стагадовай спрэчцы. Дык кім жа быў гэты таланавіты чалавек? Нарадзіўся Канстанцін Васільев, а Вераніцын, гэта, дарэчы, ягоны літаратурны псевданім, у сям'і прыгодных на Вітаўшчыне. Але, дзякуючы сваім здольнасцям, ён здолеў атрымаць просту бліскучую адукацыю ў Горы-Гарадскім земляробчым інстытуце. А гэта была адна з найлепшых навучальных установ таго часу. Пазней ён працаваў настаўнікам геаграфіі, прыродазнаўства і гісторыю Маладэчня, а потым пераехаў у Санкт-Петербург, дзе служыў чыноўнікам. Яго біяграфія – гэта, па сутнасці, біяграфія адукаванага інтэлігента 19 стагоддзя, за вонкавай сціпласцю якога хаваўся незвычайны паэтычны дар. Так, цяпер, калі мы ведаем, хто стаяў за гэтым шэдэврам, давайце ўжо акунёмся ў саму паэму. Што ж такога незвычайнага адбываецца з героем і чаму гэтая гісторыя так захапіла чытачоў, на цэлых 1,5 стагоддзя? Для пачатку давайце разбярэмся з месцам дзеяння. Парнас – гэта ж не проста нейкая там гара. Это магутны культурны сімвал. У старажытнагрэчаскіх міфах гэта гара лічылася святым месцам, прытулкам бога мастацтва Апалона і яго спадарожніц – муз.
Тых самых, што натхнялі паэтаў, музыкаў і навукоўцаў. Трапіць на Парнас азначала дасягнуць вяршыны творчай славы, увайсці ў пантэон несмяротных. І вось у гэты элітарны боскі свет Вераніцын і адпраўлі свайго героя. Завязка паэмы проста фантастычная. Галоўны герой – звычайны палясоўшчык Тарас з беларускай пушчы. Аднойчы, стаміўшыся, ён прылёг адпачыць і задрамаў. І тут пачынаецца нешта неверагоднае. У сне за ім пачынае гнацца мядзведзь. Тарас, зразумела, у паніцы уцікае, не разбіраючы дарогі, і раптам бах зрываецца ў глыбокую яму. Пасля доўгага падзення ён прызямляецца цэлы і здаровы, але на тым свеце. І аказваецца не абы-дзе, але з самага падножжа той самай легендарнай гары Парнас. Вось так, раптоўна, нечакана, просты чалавек з народу, адарваны ад сваёй штодзённай працы, трапляе проста ў эпіцэнтр сусветнай культуры і міфалогіі. Гэты момант падзення – это не проста пачатак прыгоды, гэта сутыкненне двух светаў – зямнога, сялянскага, рэальнага і узвышанага, боскага, літаратурнага, і вось з гэтага сутыкнення і нараджаецца увесь гумар і ўвесь глыбокі сэнс паэмы. Аднак не варта думаць, што Тарас на Парнасе – гэта проста нейкая вясёлая казка для забавы. Зусім не. За гэтым лёгкім гумарам і фантастычным сюжэтам хаваецца вельмі острая саціра і вельмі сур'ёзная размова пра будучыню літаратуры. Разумееце, у сярэдзіне 19 стагоддзя, калі стваралася паэма, у тагачаснай літаратуры ішла сапраўдная вайна ідзей. Кансерватары лічылі, што літаратура павінна пісаць пра нешта ўзвышанае, пра цароў, герояў, антычных багоў, выкарыстоўваючы кніжную штучную мову. А вось прагрэсіўныя пісьменнікі, так званая натуральная школа, сцвярджалі, што сапраўдным героем павінен стаць просты чалавек, што літаратура павінна гаварыць пра яго жыццё, праблемы, радасці і рабіць гэта на жывой народнай мове. І паэма Вераніцына – гэта вельмі яркі і таланавіты голас менавіта на баку гэтых, другіх. І свае літаратурныя сімпатыі і антыпатыі Вераніцын выказвае, скажам так, вельмі адкрыта. Вось Тарас бачыць, як на Парнас узаходзяць вялікія рускія пісьменнікі – Пушкін, Лермонтов, Жуковскі і Гоголь. Аўтар называе іх «4 добрых малайцы», перад якімі пачціва расступаецца народ. А вось і галоўны вораг прагрэсіўнай літаратуры – рэакцыйны крытык Фадзій Булгарін. Яго аўтар малюе з'едліва і проста безлітасна. Кароткі, толсты, як чурбан, плюгавы, дужа некрасівы. Ну, гэты кантраст вельмі выразна паказвае, на чыім баку аўтар у гэтай літаратурнай бітве. І ўвесь гэты літаратурны Парнас паказаны як такі, ведаеце, своеасаблівы кірмаш, дзе ўсе спрачаюцца, крытыкуюць адзін аднаго, плеткараць. І вось у гэты хаос Вераніцын і змяшчае свайго Тараса, чалавека з народа. Чалавека, які сваім цвярозім селянскім розумам ацэньвае ўсё, што бачыць. Яго погляд – гэта погляд здаровага сэнсу, які проста зрывае маскі з усіх напышлівых і фальшывых літаратараў. Але вяршыняй сатыры і гумару ў паэме становіцца, канешне, апісанне алімпійскіх багоў. Вераніцын свядома прызямляе іх, паказваючы праз побыт простых беларускіх сялян. Магутны бог мораў Нептун не кіруе штармамі, а ціхенька сядзіць на лавцы і латае рыбацкія сеткі. Бог кахання Амур не страляе з лука, а грае дзяўчатам на простай народнай жалейцы. Багіня прыгажосці Венера падобна на звычайную вясковую дзяўчыну. А багіня юнацтва Геба і ўвогуле паказаны як наймічка, якая у найміткі ў неба ўзята, каб есць варыць і плацце мыць. Гэты прыём не проста смяшны. Ён сцвярджае, што жыццё і праца простых людзей не менш важныя і паэтычныя, чым усе гэтыя узвышаныя антычныя сюжэты. Такім чынам, падыходзячы да фіналу, мы бачым, што паэма выходзіць далёка за межы простай сатыры. Яна становіцца сапраўдным маніфестам новай беларускай літаратуры. Самы важны сімвалічны акт у ўсёй паэме – это тое, што Тарас не проста назірае за жыццём на Парнасе. Ён сам становіцца яго удзельнікам. Просты палясоўшчык апыняецца на адной гары з багамі і сусветнымі класікамі. Гэтым аўтар нібы кажа, вось ён, новы герой. Герой з народа, які мае поўнае права на сваё месца ў вялікай літаратуре.
Уласна, у гэтым і заключаецца галоўны пасыл твора. Паэма дэкларавала, што беларуская літаратура павінна звярнуцца да народнага жыцця, чырпаць з яго свае тэмы, сюжэты і, самае галоўнае, свайго героя. Тарас — гэта ж увасабленне лепшых рыс нацыянальнага характара, працавітасці, кемлівасці, прыроднай мудрасці, пачуцця гумару і уласнай годнасці. Ён не губляецца сярод багоў, ён застаецца самім сабой. І менавіта такі герой быў патрэбны новай беларускай літаратуры. У гісторыі любой літаратуры ёсць такія творы-падмуркі, з якіх пачынаецца цэлая традыцыя. Дык вось, для новай беларускай літаратуры 19 стагоддзя такімі творамі сталі две ананімныя паэмы «Энеіда на выварат» і «Тарас на Парнасе». Менавіта яны даказалі, што беларуская мова, якая доўгі час лічылася мужыцкай, здольная ствараць сапраўдныя мастацкія шэдэвры, поўныя гумару, глыбіні і нацыянальнага каларыту. І завершыць сённяшнюю размову хочацца менавіта гэтым пытаннем. Падумайце, гісторыя Тараса на Парнасе – гэта ж унікальны прыклад таго, як твор, народжаны талантам аднаго чалавека, пачынае жыць уласным жыццём, становіцца голасам цэлага народа і толькі праз стагоддзе вяртае імя свайму стваральніку. Гэта проста неверагоднае сведчанне сілы слова, якое ідзе з самых глыбін народнага жыцця і здольнае пераадалець і час, і ананімнасць.